Тысячи рук поднимут свой стяг, только наперед, ни кроку назад. Обороним белорусскую нацию от террору. 11 красавіка 2011 года в Мінску адбылася трагедыя. Выбухам метро забілі 13 беларусаў. Каля 200 былі параненыя. Рух солідарнасці разам спачувае сем'ям забітых і пацярпелых. Жалоба па ахвярах трагедыі была выказана міжнароднай супольнасцю. Мы ўдзячныя ўсім, хто солідарны з беларускай нацыяй у час смутку. Як былі ўдзячныя кожнаму, хто выказваў сваю падтрымку збітым арыштаваным за палітычную дзейнасць беларусам падчас лукашэнкаўскай дыктатуры. Масавыя рэпрэсіі, з якімі стыкнулася Беларусь за апошнія 4 месяцы, беспрэцэдэнтны. Асабліва на фоне эканамічнага крызісу. Нагадаем, што 19 снежня 2010 года Лукашенко атрымаў на сваіх выбарах ад 30 до 40% галасоў беларускіх грамадзян. Эканамічныя рэаліі гэтага года імкліва павялічвала колькасць расчараваных дыктатуры беларусаў. Пры гэтым працэс адбываўся без ввядзення кропачных эканамічных санкцый Европы супраць прадпрыемстваў, якія фінансуюць дыктатара і яго сілавыя структуры. 12 красавіка 2011 года такія санкцыі впершыню ў гісторыі маглі быць введзены краінамі еўразвязу. Таму мы не верым в выпадковасць тэракта 11 красавіка 2011 года. Мы не верым сілавым структурам дыктатуры, якія за 2 дня раскрылі ў двукосцях не толькі гэтае злачынства, але і 2 папярэднія тэракты. Публічныя загады Лукашенка сілавым структурам разабрацца ў двукосцях з апазіцыяй, выкарыстоўваючы беларускую трагедыю, мы ўспрымаем як верх цынізму. Рашуча асуджаем арышты і допыты прадстаўнікоў беларускай апазіцыі па гэтай справе. Мы патрабуем адэкватнага, незалежнага даследавання справы па тэракту 11 красавіка 2011 года і пакарання рэальных злачынцаў. Лукашэнкаўская ўлада за апошнія 15 гадоў занадта шмат хлусіла і праводзіла рэпрэсіі. Даверу да яе няма. Рух солідарнасці разам заклікае да стварэння міжнароднай камісіі па даследаванню тэракту ў Мінску 11 красавіка 2011 года. Мы закликаем оборонить белорусскую нацию от террора. Тысячи рук поднимут свой стяг, только наперед, ни кроку назад.